громяць Радыё Свабода, а я сёння раблю такі агляд вось гэтых рэпрэсіяў на каляды. І, канешне, не абысці калегаў з Радыё Свабоды. Вас і экстрэмістамі прызналі зараз, і спадар Кузнечык, і зараз спадар Груздзіловіч. Каментар ваш вось да гэтай сітуацыі, як ввогуле на гэта рэагаваць, як гэта ацэньваць, калі ласка. Ну што ж, это сапраўды кожны свята азначае па-свойму. Бачыце, пакуль свет на захадзе рыхтуецца адзначыць хто нараджэнне Хрыстова, хто Новы год, па любым календарам беларуская ўлада робіць толькі тое, што яна апошнім часам, здаецца, адзінае, што яна лічыць умее рабіць. Затрымліваць людзей, навешваць розныя словы, якія да рэальнасці, конечно, не маюць ніякіх адносінаў. Тое, што адбылося з Радыё Свабода, а раней адбылося з Белсатам, Белапанам, тут Баем і Зеркалам, это, конечно, адзіны лягічны шлях вычысткі ўсяго жывога. Здавалася бы, дзеля чаго? А вот дзеля того, што страшна. Перед рэферэндумам чамусьці страшна. Памяць пра 20-й год настолькі некаторых дзеячоў у Менску бянтэжыць, што перед лютым 22-го вырашана ўжо не пакінуць нічога жывога. Дзеянні ўлады ясныя, зразумелыя, прымітыўныя. Это рэакцыя помсты і запалоханай проста ўлады. Але вось дзеянне, і тут ёсць яшчэ два бакі, канешне, Валер. Это аўдыторыя і это журналісты. Журналісты, якія знаходзяцца за кратамі, а цяпер такіх у Беларусі больш за 30, по-моему, 33, калі лічыць Олега Груздзіловіча, тых, каго Беларуская асацыяцыя журналістаў пазначае на сваім сайце. Это паказчык, перш за ўсё, канешне, вартасці працы журналістаў, але таксама вельмі цяжкага лёсу, якой журналістыка ў Беларусі сустрэла вот апошнія 2 гады. Нашыя калегі, які Гарлосік атрымалі 15 гадоў турэмнага зняволення, а іншыя і па 14, і па 15 блогеры. Это просто, конечно, лічбы, якія не маюць адносін да рэальнасці, але лічбы застрашальныя. І яны наносяць вялікую траўму і самім людзям, і блізкіх, і сем'ям. І пры ўсёй гатовасці, конечно, любыя удары лёсу пераносіць, трэба разумець, што і для людзей, і для іх калег, і для іх сем'ях это вялікія траўмы. Што тычыцца аўдыторыі, ну што ж, кожны, гаворыцца, выбірае для сябе глядзець Белсат ці глядзець беларускае тэлебачанне. Ну вось учора, напрыклад, пасля таго, як была абвешчана вот эта пастанова міліцыі пра экстрэмісцкае фармаванне, людзі не кінулись уцікаць, адпісвацца ці блакаваць нашы сеткі. Наадварот, мы атрымалі дзесяткі месседжаў, пасланняў, якія, я ведаю, атрымліваў і Белсат, атрымлівалі і наша Ніва, і іншыя арганізацыі. Я просто працытовую некалькі, якраз у меня на кампутары. Олег пишет: хорошая причина подписаться. Наши поздравления читали, читаем и будем читать. Кирилл пишет: ловите подписку. Алекс: щиро дякую за вашу працу, но пасаран. Маруся: мои поздравления, спасибо за прошлогодние стримы. Віншую, працуйте, браты, вы сапраўдныя журналісты. Дзякуй за працу, дзякуй за то, што вы ёсць. Як чыталася, вот такі буду чытаць. Добрую справу робіце, будзем з вами до конца. Аўдыторыя, конечно, разумее, у чым справа, і робіць свой выбор. І для стварэння этого выбору, я думаю, што это таксама паказчык прафесійнай працы усёй незалежнай беларускай журналістыкі за апошнія дзесяцігоддзі. Спадар Александр, дзякую вялікі вам за каментар, ну і словы салідарнасці з вами, ну не толькі з вами, з усімі нашымі калегамі. Вот, прыміце, калі ласка. Ось, і ну, такі дзень, канешне, хочется папросту павіншаваць са святам, вялікім святам хрысціянскім, ну але у цяжкія часы жывем, і я думаю, што перажывем абавязкова. Дзякую вялікі вам.